Добрый дзень, паважаныя радыёслухачы. У эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны» і бліжэйшыя 20 хвілін актуальную інфармацыю раскажу я, Вікторыя Крывапуст. Беларусь і Індыя рыхтуюць да падпісання каля дзесятка дакументаў, у тым ліку дарожную карту развіцця супрацоўніцтва на бліжэйшыя 5 гадоў. Аб гэтым Белта паведамілі ў прэс-службе Міністэрства замежных спраў па выніках правядзення сустрэчы кіраўніка беларускага знешнепалітычнага ведамства Максіма Рыжанкова з дзяржаўным міністрам замежных спраў Індыі Кірці Вардханам Сінгхам. Сустрэча адбылася ў Кыргызстане на палях пасяджэння Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Максім Рыжанкоў адзначыў прыкметную актывізацыю двухбаковых палітычных кантактаў. Суразмоўцы надалі асаблівую ўвагу пытанням падрыхтоўкі да ўдзелу беларускага боку ў маючым адбыцца саміце БРИКС, які адбудзецца ў Індыі, а таксама арганізацыі кантактаў на вышэйшым і высокім узроўнях. Міністры вызначылі перспектыўныя напрамкі развіцця ўзаемнага гандлю па канкрэтных таварных групах. Падкрэслілі абнадзейлівую дынаміку двухбаковага тавараабароту, абмеркавалі падрыхтоўку да падпісання каля 10 двухбаковых дакументаў. Цэнтральным з іх стане дарожная карта развіцця супрацоўніцтва на бліжэйшыя 5 гадоў, расказалі ў Міністэрстве замежных спраў. Бакі дасягнулі дамоўленасці аб правядзенні ў бліжэйшыя месяцы пасяджэнняў міжурадавай камісіі па гандлёва-эканамічным супрацоўніцтве і аналітычнага механізма па ваенна-тэхнічным узаемадзеянні, а таксама ў частцы ажыццяўлення міжпарламенцкіх кантактаў. Міністры пацвердзілі агульнасць пазіцыі па ключавых тэмах глобальнага парадку дня, прыхільнасць да прынцыпаў стабільнасці, устойлівага развіцця і раўнапраўнага міжнароднага супрацоўніцтва. У медыцынскіх установах Батумі працягваюць заставацца грамадзяне Беларусі, якія пацярпелі ў трагічным дарожна-транспартным здарэнні, у тым ліку непаўналетнія. Нагадаем, аварыя адбылася раніцай 25 ліпеня. Мікрааўтобус і легкавы аўтамабіль сутыкнуліся на вуліцы Гаргеладзе. Грузінскі бок аказвае ім усю неабходную медыцынскую дапамогу, заявілі ў Міністэрстве замежных спраў. Пасольства Беларусі знаходзіцца на пастаяннай сувязі з пацярпелымі і іх сваякамі. Беларускі консул непасрэдна ў Батумі забяспечвае неабходнае консульскае суправаджэнне і каардынуе ўзаемадзеянне з сем'ямі загінуўшых. Дыпламаты актыўна садзейнічаюць вырашэнню ўсіх пытанняў, звязаных з лячэннем, афармленнем дакументаў і маючай адбыцца рэпатрыяцыяй цел загінуўшых на радзіму. Афіцыйныя ўлады Аджарыі і кіраўніцтва паліцыі Батумі прымаюць актыўны ўдзел у арганізацыі дапамогі пацярпелым. Яны ўжо выказалі шчырыя спачуванні сем'ям загінуўшых і прынеслі афіцыйнае прабачэнне ў сувязі з трагедыяй, адзначылі ў міністэрстве. Па факце дарожна-транспартнага здарэння ўзбуджана крымінальная справа па артыкуле, які прадугледжвае адказнасць за парушэнне правілаў дарожнага руху, што прыцягнула цяжкія наступствы. З 1 жніўня ў Беларусі павялічваюцца памеры дапамогі па доглядзе дзіцяці ва ўзросце да 3 гадоў. Аб гэтым карэспандэнту Белта паведамілі ў прэс-службе Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Так, з 1 жніўня 2026 года па 31 студзеня 2027 года памеры дапамогі па догляду дзіцяці ва ўзросце да 3 гадоў складуць: на першае дзіця 1057 рублёў 70 копеек. Гэта больш на 56 рублёў 84 копейкі. На другое і наступных дзяцей 1208 рублёў 80 копеек. Прыбаўка ў 73 рублі 8 копеек. У Мінпрацы адзначылі, што памеры дапамогі выраслі на 5,7%, а таксама дадалі, што дапамогі па догляду дзіцяці ва ўзросце да 3 гадоў пералічваюцца 2 разы на год з 1 лютага і 1 жніўня. Міністэрства аховы здароўя Беларусі ініцыявала законапраект, які ўзмацняе кантроль над электроннымі сістэмамі дастаўкі нікаціну. Па словах Анастасіі Косавай з Рэспубліканскага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі, уводзіцца поўная забарона на рэкламу вэйпаў і іх адкрытую выкладку. Тавары будуць прадавацца толькі закрытым боксам па спецыяльным пераліку. Поўная забарона саміх прылад не ўводзіцца, каб пазбегнуць роста нелегальнага рынка. Законапраект таксама ўстанаўлівае ліцэнзійныя патрабаванні для вытворцаў і прадаўцоў, стандарты абсталявання і абавязковую маркіроўку тавараў, узмоцнены кантроль абароту прадукцыі. Мэта ініцыятыў абмежаваць даступнасць вэйпаў і абараніць моладзь. Аналагічныя жорсткія меры па барацьбе з рэкламай электронных цыгарэт ужо дзейнічаюць у Аўстраліі і Канадзе, а Вялікабрытанія плануе ўвесці поўную забарону да 2027 года.
25 ліпеня па ўсёй краіне адзначылі Дзень пажарнай службы. Прафесійнае свята, якое аб'ядноўвае тысячы байцоў, органаў і падраздзяленняў па надзвычайных сітуацыях, сёлета азнаменавана 173-годдзем з дня стварэння ведамства. Напярэдадні свята адбылося ушанаванне тых, для каго барацьба з агнём і дапамога людзям сталі штодзённым абавязкам. Традыцыйна мерапрыемства прайшло ля падножжа магілы невядомага салдата, святога месца, якое увасабляе сувязь пакаленняў і памяць аб подзвігах мінулага. Сярод ганаровых гасцей кіраўніцтва раённага савета дэпутатаў, раённага выканаўчага камітэта, прадстаўнікі духавенства, ветэраны ведамства, а таксама сем'і супрацоўнікаў міністэрства па надзвычайным сітуацыям. Звярнуліся да ўдзельнікаў урачыстасці Святлана Каралько, старшыня Навагрудскага раённага савета дэпутатаў, і Людмила Мороз, намеснік старшыні Навагрудскага райвыканкама. Уважаемые сотрудники и ветераны отдела по чрезвычайным ситуациям Новогрудчины, примите самые искренние поздравления с вашим профессиональным праздником. Сегодня мы отдаем дань уважения людям, которые, несмотря ни на погоду, ни на время суток, борются со стихиями и чрезвычайными ситуациями, проявляя при этом самоотверженность и мужество. Ваша стойкость и стремление прийти на помощь людям, которые оказались в тяжелой жизненной ситуации, заслуживают особого уважения и признательности. Ваш профессионализм, ваше умение и ваше грамотное расставление акцентов позволяет нам знать, мы в надежных ваших сильных руках. Здоровья, радости, благополучия вам, вашим семьям. И пускай сегодня такой праздничный день будет насыщен только положительными эмоциями. С праздником! Быць ратавальнікам – гэта больш, чым проста праца. У гэтую прафесію прыходзяць людзі з нязломным характарам, гатовыя ў любы момант ахвяраваць сваім уласным жыццём дзеля выратавання іншых. Словы ўдзячнасці асабістаму складу і ветэранам службы выказаў начальнік Навагрудскага РАНС Дмітрый Максімовіч. Цёплыя словы на адрас калег прагучалі і ад ветэрана службы выратавання Уладзіміра Ігнаткова і начальніка Навагрудскага вытворчага ўчастка супрацьпажарных работ Александра Фалевіча. Пробашч храма ў гонар абраза Божай Маці «Неспадзяваная радасць» пратэірэй Вадзім Кузьміч уручыў калектыву абраз, вобраз якога з'яўляецца апекуном і абаронцам усіх, хто ратуе жыццё і дапамагае людзям у бядзе. Сваім дабраславеннем ён пажадаў ратавальнікам моцнага здароўя, міру і душэўных сіл у іх высакароднай і небяспечнай працы. Місія ратавальніка адна з самых высакародных і адказных. Спалучэнне мужнасці і гатоўнасці прыйсці на дапамогу ў крытычны момант робіць супрацоўнікаў МНС сапраўднымі героямі сучаснасці. У знак прызнання заслуг лепшыя супрацоўнікі былі адзначаны падзячнымі лістамі Савета дэпутатаў, райвыканкама, ведамаснымі ўзнагародамі і медалямі. На службу пришел практически 2 года назад, вот 4 августа будет уже как 2 года, как я служу. Служба очень интересная, очень разнообразная, никогда не бывает скучно, на месте никогда не сидим. Служба держит всегда в тонусе, что в физическом, что в моральном плане, мне это очень нравится. Вот. Коллектив очень сплоченный, очень дружелюбный, всегда есть о чем поговорить, на сутках никогда не скучно. Вот, периодически выезжаем на ликвидацию чрезвычайных ситуаций. Но первые разы, как я выезжал на пожары, было действительно очень страшно, очень захватывающе. Ты приезжаешь, ты просто выполняешь команды, что тебе говорит начальник. Потому что лично я соображать был не способен в те моменты, было очень тяжело. Вот. Но после того, как я прошел стажировку, после того, как я прошел обучение в Гомеле, 47 суток для водителей, 90 суток для спасателей, вот, пришел, уже как-то стало попроще. Уже знаешь, что делать, имеешь понятие, уже профессиональную подготовку какую-то прошел. Вот. И действительно готов помогать людям. И в 2023 году я начала именно с Центра оперативного управления. Ветдиспетчер – это первое звено спасения. Каждый звонок – это чья-то жизнь, чей-то дом, чья-то надежда. И мы делаем все, чтобы у людей эта надежда не гасла. В наше подразделение приходят молодые сотрудники, но так как я уже считаюсь старослужащим, пытаюсь передать им свои навыки и все самое лучшее, что мне передавали прошлое поколение нашей службы. Самое главное передаем, чтобы ребята научились чувствовать плечо товарища, рядом идущего на ликвидацию той или иной чрезвычайной ситуации.
За сухімі лічбамі статыстыкі Міністэрства па надзвычайным сітуацыям хаваюцца рэальныя лёсы і выратаваныя жыцці. Многае змянілася за 173 гады і адзінае, што засталося ранейшым, гэта людзі, якія выбіраюць гэтую прафесію. Моцныя, цягавітыя, адказныя. Кульмінацыяй мерапрыемства стала хвіліна маўчання. Удзельнікі ўшанавалі памяць герояў, якія аддалі жыццё пры выкананні службовых абавязкаў і баранілі радзіму. Завяршылася цырымонія ускладаннем кветак да магілы невядомага салдата. Учора сваё прафесійнае свята адзначылі працаўнікі сферы гандлю. Сфера гандлю – гэта важнейшы драйвер эканомікі, які непасрэдна адлюстроўвае ўзровень жыцця ў краіне. Работнікі гандлю штодня знаходзяць падыход да самых патрабавальных пакупнікоў і сочаць за тым, каб паліцы магазінаў ніколі не пуставалі. Напярэдадні свята атрымалася паразмаўляць з тымі, хто адказвае за камфорт у нашых дамах і багацце на сталах. Пакупніцкі камфорт. Спачатку адправіліся па маршруце аднаго з магазінаў на калёсах. У аграгарадку Кашалева прадаўца Тацяну Кляноўскую і вадзіцеля Евгения Дудара чакаюць з нецярпеннем. Со школы я пошла работать. Работала на почте оператором сразу. Потом пошла работать в Алевку в магазин. Девочки меня взяли. Я отработала там 2 года. Потом меня попросили работать подменной. У нас было такое, что мы выезжали с магазина, продавцы, на торговлю, подменяли. Вот где-то кто-то заболел, и мы подъезжали. Вот я отработала 2 месяца. Потом Инна Михайловна Прутик меня попросила, чтобы я осталась. И Францевна, наш бывший директор. Мне сказали, что мы дадим тебе молодого, хорошего водителя, которого он тебе все будет помогать. Отработала я пару месяцев, понравилась я им. Они меня оставили. Вот я уже работаю тут 4 года на автомагазине. Тацяна Вячаславаўна ведае кожнага пакупніка па імені, памятае густы і нават асаблівасці здароўя. Камусьці патрэбны хлеб бездражджавы, камусьці дыябетычныя прадукты, а камусьці да свята спатрэбіўся асаблівы гатунак каўбасы. Для прадаўца гэта не проста пакупнікі, а тыя, дзякуючы каму яна адчувае сябе па-сапраўднаму патрэбнай. Люди, конечно, очень хорошие. Мне нравится работать именно с пожилыми. Дачников очень много у нас, да, зимой немножко поменьше. Узважыць прадукты, беспамылкова адлічыць рэшту, а галоўнае выслухаць і падбадзёрыць добрым словам. Да наступнага рэйса яна абавязкова збярэ і прывязе індывідуальныя замовы. Люди в основном у меня приходят все вовремя, все. Конечно, мы бывает задерживаемся, вы же понимаете, то немножко там, немножко тут. Где-то больше внимания уделяешь покупателям. Мне надо все показать, рассказать, сказать, сколько что стоит. Ждем, покуда обслужить. Шчыры клопат аб пакупніках – гэта галоўнае правіла экіпажа. Тацяна Вячаславаўна за гады працы з людзьмі здолела падабраць запаветны ключык да сваіх пакупнікоў. На работу идти с улыбкой. Что бы у тебя дома ни случилось, всегда надо улыбаться. Крама на калёсах павінна прыбыць па раскладзе ў любое надвор'е. За тэхнічны бок гэтай важкай місіі адказвае вадзіцель Евгений Миколаевич. Мясцовыя жыхары ведаюць, Миколаевич не толькі выслухае і падтрымае добрым словам, але і абавязкова дапаможа данесці цяжкія пакупкі да самага дома. Прызнаецца, думаў спачатку, што праца не спадабаецца, але ўсё атрымалася. Пришел я сюда работать в 2019 году. Уже 7 лет работаю. Новую машину 3 года назад получил. А начинал с простых. Машины старенькие же были. Бывали на районе уезжаем. На другой день едем. Бываем допоздна. Интересная работа. Я думаю, мне понравилось. И народ меня знает, любит меня. И не хочет отпускать. Скажет, будешь, Женик, работать, стань. З калегам у тандеме працуюць ужо 2 гады. Агульную мову знайшлі адразу. Абодва працавітыя, шчырыя, лагодныя і накіраваныя на вынік. А лепшы вынік – гэта задаволеныя пакупнікі. Пакуль экіпаж аўтакрамы калясіць па дарогах раёна, у горадзе кіпіць зусім іншае жыццё. Але і там ёсць свае героі, якія забяспечваюць камфорт тысяч пакупнікоў і наведвальнікаў, застаючыся пры гэтым абсалютна незаўважнымі. Адзін з іх – навагручанін Евгений Гаўрылка. Ён ремонтны мастер. У абслугоўванні мастера некалькі магазінаў, харчовыя аб'екты, дзесяткі велізарных халадзільнікаў, кіламетры святлодыёдных стужак. Вентыляцыя і касавыя тэрміналы патрабуюць штохвіліннай увагі. Падтрымліваць трэба і будынкі. Учился в Крейчах автокрановщиком, отучился 3 года. Забрался, естественно, в армию, отработки не получилось у меня. Хотел очень поработать. После армии сразу же молодой, горячий, пошел на СГА работать литейщиком.
Ну, долго не продержался, мало денег, молодой, хочется побольше. Поехал на заработки. З'явілася задача «вырашай адразу», не адкладваючы. Такі прынцып майстра па рамонце. З інструментамі ў руках ён звыкла накіроўваецца на аб'ект. Кожная змена патрабуе ад яго майстэрства, хуткасці, часам знаходлівасці. А затым адбылося знаёмства, якое вырашыла ўсё, і лёсу прафесіі, і асабістае жыццё. Пришел сюда в 30-й по обслуживанию всякой техники, зданий. Работаю уже в порядке 8 лет. Ну, работа мне нравится. Для меня очень важно, чтобы был везде порядок. И рад тому, что я своими руками могу поддерживать его. Майстар па рамонце – гэта нябачны вартавы, дзякуючы якому сістэма працуе без збояў. На связи врач-гигиенист отделения гигиены труда и коммунальной гигиены Петр Громыко. В течение июня месяца для предупреждения потенциального риска влияния для жизни и здоровья человека продолжался лабораторный контроль факторов среды обитания и продукции. Исследовано 229 проб продовольственного сырья и пищевых продуктов по показателям безопасности. В исследованных пробах повышенного содержания солей тяжелых металлов, пестицидов не обнаружено. Повышенное содержание нитратов обнаружено в 2 пробах. Неудовлетворительные результаты зарегистрированы по микробиологическим показателям в 1 пробе готовой к употреблению продукции. Исследовано 23 блюда на калорийность и химический состав из организованных коллективов. Все рационы соответствовали физиологическим потребностям. На содержание радионуклидов цезия исследовано 52 пробы, которые соответствовали гигиеническим нормативам. На ведомственных и коммунальных водопроводах района проведен анализ 107 проб водопроводной воды по микробиологическим и санитарно-химическим показателям. В 21% исследованных проб зарегистрированы неудовлетворительные результаты по санитарно-химическому показателю. Это повышенное содержание железа. Проведено исследование 4 проб воды из бассейнов, неудовлетворительные результаты не зарегистрированы. При проверке качества 87 проб воды из зон массового отдыха на водоемах неудовлетворительные результаты не установлены. Лабораторно-инструментальные исследования состояния условий труда проведены в 22 организациях района на 147 рабочих местах. Обследование проводилось по таким производственным факторам, как микроклимат, освещенность, шум, вибрация, пары и газы, пыль и аэрозоли, ультрафиолетовое излучение. Несоответствующим гигиеническим нормативам зарегистрировано на 6 рабочих местах, в том числе на 4 рабочих местах по шуму и на 1 рабочем месте по освещенности и ультрафиолетовому излучению. Нанимателями на данных рабочих местах в рамках производственного контроля разрабатываются меры защиты для обеспечения безопасности выполняемых работ для здоровья человека. Лабораторный контроль факторов среды обитания и продукции продолжается. Погоня за дешевыми брендами и нереальными скидками делает вас уязвимее. Покупка товаров через непроверенные интернет-страницы, торговля криптовалютой, поиск стоковых и конфискованных товаров. И вы на крючке у злоумышленников. Мошенники шантажом заставят вас перечислить огромные суммы денег, утверждая, что вы спонсируете терроризм или другие противоправные деяния. Не дайте себя обмануть. Будьте бдительны, не заходите по ссылкам, в которых не уверены. Не перечисляйте деньги неизвестным продавцам. Не вступайте в разговор или переписку с сомнительными людьми. Не попадайтесь на крючок. Берегите себя. А СВОТ напоминает, профилактика предотвращает, а ваша бдительность спасает. Не оставляйте детей у воды без присмотра. І гэта ўсе навіны на сёння. З вами была Вікторыя Крывапост.